Слухай, а что такое радзіма? Ну, гэта месца, дзе ты нарадзіўся. Відаць, далейшага адказу можна не чакаць. Але, па-мойму, радзіма гэта не проста месца нараджэння. Гэта нешта роднае і прыемнае. Нешта, да чаго сэрца ляжыць. Часам, ідучы па родным горадзе, я сам сабе радуюся, любуючыся такімі месцамі, як лясы і паркі, дзе вельмі адасоблена, ціха і ўлагоджана. Можна сабрацца з думкамі. А часам імкнуся туды, дзе шматлюдна. Напрыклад, на гарадскую плошчу. Тут так прыемна назіраць за гарадской мітуснёй. Сюды спяшаюцца людзі, такія розныя, але ўсіх іх аб'ядноўвае прыязнасць да роднага горада і дарогі. Блізкія дарогі, яны такія знаёмыя і прыветныя. Так, верагодна, ты ведаеш, куды ідзеш і што ўбачыш, але гэта ніколькі не перашкаджае адчуваць радасць перад навакольнай прыгажосцю. Сэрца сціскаецца, калі прыглядаешся да такой незаўважнай у паўсядзённым жыцці дробязі, як маленькая павуцінка на дрэве. Утульныя пейзажы натхняюць. Асабліва мой унутраны паэт радуецца пры выглядзе рудаватых дрэў. Вымалёўваецца ўся палітра фарбаў ад ярка-жоўтага да страката-чырвонага. Вандроўкі – неад'емная частка майго жыцця, якая ўтрымлівае цэлае мора цікавых гісторый, якія грэюць душу. Вялікае шчасце прыносіць шпацыр з любімымі хатнімі гадаванцамі. Такія моманты я падзяляю са сваімі блізкімі, часцяком з сябрамі, бо радзіма – гэта тая повязь, якая аб'ядноўвае нас. Я не маю нічога супраць сваякоў за мяжой, але няма нічога больш прыемнага, чым забегчы на гадзіну да блізкага сябра па гарбату, каб абмеркаваць цікавыя падрабязнасці і проста развеяцца. Калі ўжо закранаць тэму гарбаты, то вечар, любімая кніга «Кубак духмянага гарбаты» складае найлепшую атмасферную кампанію. Гэта таксама маё ўспрыняцце радзімы. Я што хацеў сказаць? Што гэта вялікае шчасце жыць на сваёй радзіме, шукаць добрыя моманты, заўважаць прыгажосць падзей і акружэння, радавацца самому і не чакаць гэтага ад іншых. Штодня прыглядацца да сваёй радзімы і адчуваць яе безмежна роднай для сябе.